Вітаю вас, паважаныя радыёслухачы. У эфіры радыёпраграма «Навагрудскія навіны» і бліжэйшыя 25 хвілін з вами буду я, Вікторыя Крывапуст. Сёння серада, 15 ліпеня, і распачнём праграму з актуальных навін. У Беларусі будуць рэгуляваць цэны на вырабленую ў аб'ектах гандлю прадукцыю грамадскага харчавання. Аб гэтым паведаміў намеснік міністра антыманапольнага рэгулявання і гандлю Олег Дзікун. Размова ідзе аб такіх пазіцыях, як разробліванне мяса, курыцы, рыбы, у тым ліку выраб маласалёнай рыбы і хлебабулачныя вырабы. Цяпер гэта прадукцыя таксама будзе рэгулявацца, адзначыў намеснік міністра. Рашэнне прынята ў сувязі са зваротамі грамадзян, якія ўказвалі на тое, што прадукцыя грамадскага харчавання, вырабленая ў гандлёвых аб'ектах, адрозніваецца па цане і часам на значную долю працэнтаў ад той, якая прадавалася ў фірменных магазінах вытворцаў. Размова ідзе аб цэнавым рэгуляванні на асобныя тавары, вырабленыя ў прыналежным суб'ектам гандлю, якія ажыццяўляюць рознічны гандаль, аб'ектах грамадскага харчавання і рэалізуюцца пры ажыццяўленні імі рознічнага гандлю. Уводзіцца на гэтыя тавары ўласнай вытворчасці абмежаванне нацэнкі не больш за 10% пры іх рэалізацыі праз рознічны гандаль. Пастанову Савета міністраў, якой уносяцца змяненні ў дзейную з 2022 года сістэму рэгулявання цэн, падпісаў 10 ліпеня прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын. Нормы, якія датычацца цэнаўтварэння на тавары, што вырабляюцца ў аб'ектах грамадскага харчавання, уступаюць у сілу праз 10 дзён пасля афіцыйнага апублікавання пастановы. Беларуска Лізавета Цупрык на 34-м міжнародным дзіцячым музычным конкурсе «Віцебск» выступіць пад нумарамі 17 і 2. Адкрые першы конкурсны дзень выступлення выканаўцы з Эстоніі Віўген Эльц. Пад нумарам 19 выйдзе на сцэну артыст з Кыргызстана Алимхат Муратаў. У другі дзень першай выступіць Намуундар Ганзарых з Манголіі, а завершыць конкурс выкананне Барбары Маргошыі з Грузіі. 14-гадовая Лізавета Цупрык з Беларусі выступіць пад нумарамі 7 у першы дзень і 2 у другі. Адна песня з іх кампазітара Валерыя Шмата «Мой дом», другая замежная песня ў перакладзе «Над вясёлкай». Гэты саундтрэк да мультфільма «Чараўнік краіны Оз», расказала канкурсантка. На 34-м міжнародным дзіцячым музычным конкурсе «Віцебск» сваю творчасць будуць прадстаўляць юнакі і дзяўчаты з 19 краін. Яны выканаюць песні славянскага аўтара і саундтрэкі з папулярных мультфільмаў, анімацыйных мастацкіх фільмаў, мюзіклаў дзіцяча-юнацкай тэматыкі. Журы конкурсу ўзначаліць заслужаная артыстка Расійскай Федэрацыі, спявачка, актрыса, тэлевядучая Ілона Бранявіцкая. Яна адзначыла, што выступленні юных артыстаў заўсёды цяжка ацэньваць. У размове яна параіла юным зорачкам нічога не баяцца. Галоўны вораг канкурсанта – гэта мандраж. Таксама Ілона Бранявіцкая падкрэсліла, што ўдзельнік конкурсу, які не перамог, павінен разумець, што заўтра ў яго зусім іншыя шансы. Ён можа шмат чаго дабіцца сваёй працай. А мы, канешне, жадаем поспеха і прызавога месца нашай Лізавеце. У Навагродку ўзбуджана крымінальная справа па частцы першай артыкула 205 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь крадзеж у дачыненне да 35-гадовага мясцовага жыхара, які нідзе афіцыйна не працуе. Па версіі следства, у ноч з 11 на 12 чэрвеня цякучага года, ноччу каля часа 30 гадзін, мужчына заўважыў пакінуты без нагляду заплечнік ля крамы на вуліцы Валчэцкага. Скарыстаўшыся тым, што ўладальнік адсутнічаў, зламыснік выкраў рэчы, якія знаходзіліся ў сярэдзіне. Сума матэрыяльнага ўрону склала 150 беларускіх рублёў. Нагадваем, што двухколавы транспартны сродак пад кантролем ДАІ. У мэтах павышэнняў эфектыўнасці работы органаў унутраных спраў па прадухіленню дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам мотатранспарту, прапаганды бяспекі дарожнага руху пры эксплуатацыі матацыклаў і мапедаў, фарміравання ўзаемаветлівых адносін паміж удзельнікамі дарожнага руху і спынення хуліганскіх дзеянняў з боку матацыклістаў, па 16 ліпеня Дзяржаўтаінспекцыя праводзіць комплекс дадатковых прафілактычных мерапрыемстваў у адносінах да вадзіцеляў мотатранспарту.
18 ліпеня з 9 до 12 гадзін пройдзе прамая тэлефонная лінія з намеснікам старшыні Навагрудскага раённага выканаўчага камітэта Мароз Людмілай Васильевнай па тэлефоне 3 93 03. Сегодня презентуем новую рубрику «История одной семьи». Приятное знакомство состоялось в деревне Болотце Новогрудского района Щорсовский сельский совет. Руслан и Таиса Карамышевы вместе с 3 детками выбрали это место не случайно, о чем и расскажут. В эпоху урбанизации, когда прям всем хочется переехать в мегаполис, в большой современный город, вы почему-то выбрали деревню. Почему? Ну, шлях до гэтага быў непросты і доўгі, але з цягам часу прыйшлі вось менавіта да такога вырашэння, да такой думкі. Ну, першапачатку мы, в прынцыпе, самі з горада. Я з Навагрудка, Таіса, моя жонка, яна, в прынцыпе, з Саратава, з вялікага горада-мільённіка, вось. Ну, і, як бы, шлях наш быў, як бы, так больш звязаны з горадам. Але пасля таго, як пачалі нараджацца дзеці, ну, в прынцыпе, сталі больш задумвацца пра тое, дзе жыць, што трэба неяк асядаць ужо. Ну, і пасля нараджэння ўжо другога дзіцяці, вось, вырашылі, што трэба гэтым пытаннем так больш трывала заняцца. Ну і перабіраўшы варыянты, дзе нам ужо так уласна нешта набываць, ну, не хацелі браць нейкія крэдыты ці пазыкі, каб нешта будаваць вось больш, так сказаць, укладвацца. Разглядалі варыянт, можа, прыгарад, вёска, і неяк сышліся на тым, што все-таки у нас ёсць, так сказаць, наша хата, наш дом, сямейнае такое гістарычнае месца бліжэй да каранёў, просто што цяжка было, можа, прыйсці да гэтак, таму што далёка ад райцэнтра 30 кіламетраў, таму як бы так думалі, все-таки вырашылі паспрабаваць і пачаць вось тут засноўваць наше жыццё новае. Чей это дом? Дом моих продкаў па бацьку, па бацькавай лініі. Вось, непасрэдна вось гэты будынак, што вы бачыце, пабудаваў мой прадзед яшчэ, Алесь Ляпешка ў 1956 годзе. Ну, в прынцыпе, тут жылі мои продкі і раней. Ну, мінімум, як бы, што вядома, з канца 19 стагоддзя, ну, а там, як бы, цяжка штосьці ўжо далей сказаць. Вось, таму, як бы, тут некалькі пакаленняў і нават, да, дзе Алеся жылі, но а фактычна вось у гэтым доме, можна сказаць, так ці іначай, вось ужо 4 пакалення змяніліся, змяняюцца. Таиса, вы вообще из другой страны. Не страшно было переезжать? Как вообще восприняли вариацию того, что можно переехать в деревню? Ну, на тот момент настолько, наверное, уже устали на съемном жилье жить. Мы снимали однокомнатную квартиру. И Богдан был маленький, я была беременна Тадеушем, когда мы приняли это решение. Богдан — это старший сын первый, да? Да. И я понимала, что в такой маленькой квартире мы просто задохнемся, нам не хватит места. Мы стали искать жилье и не нашли. Поэтому был хороший вариант. Я никогда в жизни не жила в частном доме, у нас не было ни дачи, ничего, абсолютно дитё асфальта. Поэтому я, наверное, как романтика восприняла, что это свой дом, свежий воздух, ну и свобода наконец-то. А помните, когда в первый раз приехали сюда, увидели дом, увидели вот такую огромную территорию, растения, были какие-то впечатления? Да, мы тогда еще с Русланом только встречались, мы приехали сюда, это был, наверное, мой первый опыт огорода. Что вы делали? Я полола картошку, пыталась не умереть. А сейчас хорошая хозяйка? Как с землей дружит? Ну, гаспадыня, безумоўна, добрая. Але мы непосредственно на огороде, на земле не сконцентровываемся. Немножко, по чуть-чуть всего. В парнике мне очень нравится. Конечно, очень много эмоций было, когда первый раз свои продукты вырастил, это, конечно, вообще счастье. Урожай. Урожай, да. Я, глядя на все, что вот вокруг, понимаю, что все равно что-то у вас есть вкусненькое. Да, конечно. Пока хозяин занимается делами во дворе, а их, как вы понимаете, в деревне немало, получается поговорить с Таисой. Чувствуете ли вы себя на своем месте, живя в деревне? Ну, на данном этапе жизни, то да, конечно. Потому что с детками жить лучше на природе. И это, наверное, четко я для себя поняла после того, когда был перерыв.
Мы 3 года прожили здесь, потом уехали в Новогрудок. И за этот год я четко поняла, что в квартире жить с детками очень тяжело. И уже когда появилась идея вернуться сюда, я ее полностью поддерживала и прям очень уже ждала, чтобы вернуться обратно на свободу. Как ваши родные и близкие люди приняли новость о том, что вы, во-первых, уехали в Беларусь? Наверное, никто не ожидал, что вы, в принципе, останетесь. А потом еще и в деревне стали жить. Ну да, знаете, мои родные, они, в принципе, если я что-то решила, они принимают это уже как факт. То есть я им сказала, что приняли мы такое решение, и как бы рассказала плюсы жизни здесь, в этом доме, рассказала положительно, какой дом замечательный тут. Поэтому не только поддерживали меня на всем пути. За это время чему научила вас именно деревня? Городская жизнь, она всегда попроще, наверное, а именно вот жизнь в деревне. Трудолюбию. Я всегда была трудолюбивым человеком, но когда ко мне приехали мои родные, они, конечно, удивились. Он говорит, ты всегда много работала. А сейчас еще больше. Ну да, то, сколько сейчас ты работаешь, говорит, это вообще. И я поняла, что четко тут связь. Если ты не работаешь, если ты ничего не делаешь, у тебя ничего не будет. Ни красивых клумб, ни своих овощей, ни красивого сада, ничего не будет. Хочешь жить в красоте, нужно трудиться. Постоянно. Да. А еще знаете, какой плюс жизни, переехать в свой дом? Я думаю, что я никогда бы не узнала, насколько pracoвитый у меня муж. Рукастый? Это правда, потому что в квартире, ты нигде себя просто не проявишь, у тебя возможностей нет. Абсолютно все клумбы, которые вы видели, деревья, цветочки, Руслан сам купил, сам привез, сам посадил, с нуля насыпи делал, создавал эти клумбы. То есть я в жизни не могла подумать, даже его мама не знала, что он это любит и что он это умеет. Да. Сегодня быть семьей Карамышевых – это сочетание традиций и современных амбиций. Руслан работает в школе учителем географии и биологии. Своих детей учит белорусскому языку, создает своими руками тематические стенды. Таиса – парикмахер, занимается воспитанием детей, но планов у них на десятилетия вперед. Гэты дом мы набылі у сельскага савета за одну базовую. Дзяржава прадастаўляе такую магчымасць. Недагледжаныя безгаспадарчыя дамы, яны так бываюць, рэалізуюць. І мы вырашылі, таксама я вырашыў набыць гэты дом. Просто, што, па-першых, гэта па суседству быў дом, таму вырашылі набыць. А па-другое, потым уже сталі прыходзіць ідэі, што там зрабіць. І як бы хочется и хотелось бы на вёсцы вакол сябе ствараць, не просто жить тут, а ствараць некае асяроддзе пражывання, карыснае як і нашай сям'і, так і для іншых людзей. І напрыклад, моя жонка займаецца, яна сама цырульнік па прафесіі, майстар-цырульнік. І мы думалі нешта адкрыць такое, ці то кабінет, ці то пакой, і вырашылі, што там, магчыма, я і зраблю потым ёй як бы такі кабінет-цырульню. А плюс свае маю цікавасць да роднага краю, што, напрыклад, я збіраю розныя гістарычныя рэчы, потым хацеў бы, прынамсі, для сваёй сям'і, і як бы, в прынцыпе, для нашчадкаў стварыць такі невялікі краязнаўчы музей, таксама, магчыма, на базе таго дому ўжо. Не там, дзе мы пражываем, а як бы побач. У вас тут такая красота, просто хочется отдыхать и наслаждаться. Згодны. Таму і хочацца гэта месца зрабіць яшчэ больш прыгажэйшым і прывабным. У тым годзе я дадаткова ўзяў яшчэ амаль што пашырыў свой участак да гектара зямлі, і на гэтым месцы хачу як бы для сябе, для сваёй сям'і зрабіць, акрамя фруктовага сада, такую зону адпачынку, парк, можна сказаць, ботанічны сад. Я ўжо пачаў, некаторыя дрэвы ёсць, як, напрыклад, которые тут ужо былі, як гэтыя амаль што 100-гадовыя дубы, па 60-70, так. Іншыя дрэвы характэрныя для нашай флоры. І высаджваю рэліктавыя, рэдкія расліны, которые нават не ўласцівыя для нашай мясцовасці. Напрыклад, у гэтым годзе пачаў высаджваць лістоўніцу, граб, бук, катальпу прыгожую, платан. Это такія рэліктавыя расліны, рэдкія для нашай мясцовасці ўвогуле. Хаця гэта плён дасць толькі праз шмат гадоў, але час ідзе хутка. Таму
праз пару гадоў ўжо можна будзе штосьці пабачыць больш. Откуда такие задатки? Ну, прынамсі магу сказаць, што моя бабуля была выкладчыцай расліназнаўства ў аграрным каледжы ў Наваградку. Магчыма, на нейкім генетычным узроўні вось такое перадаецца. Скорее всего, так и есть. Магчыма. Можно ли говорить о том, что много было сделано вложений в дом и в территорию, много сделается, но еще впереди также много, что вас ожидает? Безумоўна. Таму што вось гэтыя 4 гады, можна фактычна сказаць. За гэтыя 4 гады мы, па сутнасці, прыводзілі жыццё да нейкага такога больш сучаснага, вось, і ў сэнсе рамонта, камунікацый. Вось, яшчэ шмат, што ў нас наперадзе трэба рабіць, дарабляць. І таму гэта, ну, в прынцыпе, прыватны дом — гэта праект на шмат гадоў, у любым месцы. Всегда есть, чем себя занять и что сделать. А вообще, вот дом делаете более современным, удобным для современного человека жизни. Что-то с прошлого, то, что было связано с вашими родными, близкими людьми, вашими предками, останется в доме? Калі, напрыклад, была такая сядзіба сямейная, яна проста як дача, то там можна захаваць прыкладна, як все было, як жылі раней. І мэблю ту, і там які-небудзь аздаблення унутры. Але жыццё ідзе наперад, і калі ты пастаянна пражываеш дзе-небудзь, ты, в прынцыпе, прыстасоўваеш да сваіх і сучасных патрабаванняў, так? Таму, безумоўна, все мяняецца, абстаноўка ў доме, стыль і все, што патрабуе час і нашы запыты. Але, безумоўна, тое, што тычыцца гісторыі, мы стараемся захаваць, пакінуць, як можна сказаць, музейныя экспанаты. Ну, а нешта монументальнае, ну, сам дом — гэта монументальная пабудова, которую мы захоўваем, так, і захоўваем вось некае аздабленне, которое было там першапачаткова. Вось. Ну, а, напрыклад, унутры, хоць мы зараз, напрыклад, праводзім кацельнае ацяпленне, вось плануем пакінуць адну з печаў з паліванай керамікі, кахлі, которая яшчэ, ну, па сутнасці, вось была пры пабудове гэтай хаты, яшчэ прадедам, можа, складвалася, ці як яны там рабілі. Яна, в прынцыпе, функцыянавала да апошняга часу, вось яе мы паспрабуем захаваць. Конечно. Нужно зайти в дом. Безумоўна, калі ласка. Становитесь. Ой, мы бы с вами грели спинки, когда бы печечка топилась, да? А помогаете папе с дровишками? Да, складываем в дровницу. А что еще делаете с дровишками? Сами еще пока не колите, не? Папа не дает? Нет, пока что нет. Вы еще подрастете, да? Потом будете сами это делать. А я вот, кстати, хотела бы пособирать дровишки. Пригласите меня поработать? Да, у нас еще там есть дрова в дровницу, надо их сложить. Все, идем работать. Идем? Ну все, пошли. Счастье часто находится не там, где больше возможностей, а там, где есть возможность созидать и чувствовать под ногами твердую почву своих предков. И знакомство с семьей Карамышевых – яркое подтверждение тому. У дзяржаўнай выхаваўча-аздараўленчай установе адукацыі Навагрудскі лагер «Свіцязь» завяршылася другая змена. Але хлопцы і дзяўчаты не сумуюць, бо гэта былі 15 незабыўных, яркіх, пазнавальных і дружных дзён. Сваімі ўражаннямі падзяліліся Вера Прокошина, Микита Новик и Герман Мамончик. Первое ощущение у меня вызвало какую-то радость, веселье. Я приехала сюда уже 5-й раз и собираюсь еще приезжать много раз. Раньше я думал, что мужество — это только про солдат и героев, а в лагере я понял, что это когда боишься выйти на сцену, все равно выходишь и можешь заступиться за друга в любую ситуацию. Мне больше всего понравилось мероприятие, когда к нам приезжал фокусник, потому что там было очень весело и удивительно. Скучал ли я по дому? Наверное, нет, потому что я тут завел новых друзей, и с ними было очень весело. Гэтая змена сабрала 211 хлапчукоў і дзяўчынак ад 6 да 17 гадоў. Змена атрымала сімвалічную назву «Мужнасць і памяць» і стала не проста перыядам аздараўлення, а сапраўднай школай патрыятызму, творчасці і яднання. 12 атрадаў ператварыліся ў адну вялікую і дружную сям'ю. Гульнявой мадэлью змены быў абраны куб гісторыі. Гэты сімвал на працягу ўсіх дзён нагадваў хлопцам і дзяўчатам пра сувязь пакаленняў,
перажыванняў і гераічнае мінулае нашай радзімы. Адной з самых кранальных і эмацыйна моцных падзей змены стаў конкурс патрыятычнай песні. У той вечар клуб лагера напоўніўся асаблівым трапятаннем і гонарам. Са сцэны гучалі як знаёмыя мелодыі песень, якія спявалі дзяды і прадзеды, сучасныя кампазіцыі пра Беларусь, пра малую радзіму і пра гераізм. Кожны атрад падышоў да выступлення з душой. Хлопцы і дзяўчаты старанна падбіралі касцюмы, рэпеціравалі вакальныя партыі, а нехта ў нумары дабаўляў тэатралізаваныя мініяцюры. Калі конкурс патрыятычнай песні прымусіў задумацца аб вечным, то творчы праект пераканаў у тым, наколькі багаты на таленты лагер. Гімнастычныя этюды змяняліся сучаснымі танцамі, гучалі рэп, імправізацыі і кранальныя вершы. Акунуцца ў каларыт беларускіх народных традыцый выхаванцам лагера дапамог конкурс дэфіле купальскіх касцюмаў. Атмасфера на мерапрыемстве панавала сапраўды чароўная. Дзяўчынкі і хлопчыкі прайшліся па імправізаваным подыуме ва ўборах, упрыгожаных жывымі кветкамі, стужкамі і бусамі. Фантазія атрадаў не ведала межаў. Тут былі і лясныя німфы, і русалкі, і захавальнікі папараць-кветкі. Дэфіле суправаджалася расказам пра значэнне сімвалаў, якія выкарыстоўваліся ў касцюмах, і пра традыцыі свята Івана Купалы. Журы было няпроста выбраць лепшага, бо кожны вобраз дыхаў летам, маладосцю і любоўю да роднай культуры. Асаблівым, камерным і душэўным выдаўся вечар для вогнішча. Калі над маляўнічым возерам Свіцязь апусціўся змрок, а паветра напоўнілася водарам імгліцы і дыму, увесь лагер сабраўся вакол полымя. Мерапрыемства атрымала паэтычную назву «За неба ясныя, задумкі чыстыя». Кульмінацыяй змены сталі святочныя мерапрыемствы, прысвечаныя Дню незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Святкаванне галоўнага дзяржаўнага свята прайшло з асаблівым размахам. Змена, мужнасць і памяць закрыта, але той самы куб гісторыі з яго сімваламі назаўжды застанецца ў дзіцячай памяці як напамін пра лета, напоўненае сэнсам, творчасцю і верай у лепшае. На связи врач-гигиенист Зонального центра гигиены и эпидемиологии Громыко Петр. В июне 2026 года в районе зарегистрировано 37 случаев инфекционных заболеваний, исключая грипп и ОРИ, что выше уровня заболеваемости в сравнении с аналогичным периодом прошлого года на 19%. Если говорить в абсолютных цифрах, то зарегистрированы 2 случая ветряной оспы, что составляет 59% в структуре всей заболеваемости, 8 случаев микроспории, 3 случая острых кишечных заболеваний, 2 случая заболеваний, передающихся половым путем, и по 1 случаю клещевого энцефалита и энтеробиоза. В очагах инфекционных заболеваний проведены необходимые противоэпидемические мероприятия. Профилактика микроспории включает избегание контакта с бездомными животными, регулярное мытье рук после улицы и осмотр питомцев у ветеринара. Запрещается пользоваться чужими расческами и головными уборами, а при выявлении болезней проводится тщательная дезинфекция личных вещей. Основные меры для предотвращения заражения. Первое – это контроль за питомцами. Регулярно показывайте домашних животных ветеринару, чтобы вовремя выявить скрытые очаги. Исключите их контакт с бродячими кошками и собаками. Кроме этого, соблюдение правил личной гигиены. Не гладьте уличных животных и приучайте детей тщательно мыть руки с мылом по возвращении домой. Запрет на использование чужих вещей. Никогда не надевайте чужие головные уборы и не пользуйтесь чужими расческами, заколками и полотенцами. Ну и, конечно, дезинфекция при выявлении случая заболеваний. Если в доме есть заболевший, его личные вещи, это одежда, белье, необходимо кипятить не менее 30 минут в 2% растворе соды или тщательно проглаживать утюгом с паром с обеих сторон. Если кто-то из близких заболел, избегайте тесных физических контактов с ним и его вещами. И обязательно обратитесь к специалисту для осмотра контактировавших лиц.
І гэта ўсе навіны на сёння. З вами была Вікторыя Крывапуст. Сустрэнемся заўтра.